Усім привет, меня зовут Света, і у працяг сваёй гісторыі я хочу распавесці пра увогуле пра сітуацыю з затрыманнем з маім і пра тое пра гэты досвед знаходжання ў турме ў Іванова. Вось. Атрымата 28 нас з Міхасём затрымалі. Спачатку прыйшлі і там паказалі некую паперку, што нібыта ў нас шукаюць самагонны апарат. Гэта было вельмі дзіка і странна, бо ў нас яго няма, і мы ўвогуле не п'ем. І гэта пасля сказалі, што там штосьці іншае яшчэ, што мусіць ізымаць тэхніку. Было много людзей, я крыху сумбурна гэта ўсё ўзгадваю, асноўным дыялог вёў Міхась, вось. І потым нейкі момант амаль адразу мяне проста вывелі і сказалі, што вось згодна з нейкім адміністратыўным правапарушэннем, здаецца, якраз вось гэты артыкул 2334, і што мяне затрымліваюць. Я як адзела гумавыя боты, так я ў іх пайшла, у мяне нічога не было, працоўная вопратка, вось я ў ёй і паехала. Вось мяне пасадзілі ў машыну, 3 мужчыны міліцыянты са мной ехалі, пачалі там задаваць пытанні, кім я працую, хаця не ведаю, ці ведалі яны ці не, ну вось я распавяла, што БДУ, выкладчыца фізікі. Калі я кажу пра фізіку, звычайна людзей крыху падгружаецца мозг, типа, нічога сябе, вось. Ну і потым мяне ўжо прывезлі, і нейкі участковы пачаў допыт. Там у іх былі скріншоты з групы, нейкіх пастоў маіх, і спачатку там былі розныя пасты. Я спачатку таксама не ведала, не бачыла, што там, потым на судзе такі змагла азнаёміцца, палістаць ужо справу, праглядзець падрабязней. Гэты пратакол, можна сказаць, спачатку яго напісалі, а потым перад судом, панядзелак, яго перапісвалі яшчэ 2 раза. Спачатку яго напісалі, там было пра пікеты, што мы праводзілі, калі збіралі подпісы, што гэта нібыта арганізацыя несанкцыянаванага масавага мерапрыемства. Вось. І такім чынам вось гэты быў пункт, пыталі, што ці сапраўды я вось гэта запосціла запіс, ці гэта маё імя ў тэлеграме. Я гэта не скрывала, я адразу выбрала такую пазіцыю, што да, гэта я не скрываю сябе, я адкрыта дзейнічаю, вось гэта маё імя, гэта я запосціла сапраўды. Вось, я запрасіла людзей на там мірнае мерапрыемства, ўсё там прайшло добра, і не лічу, што ў гэтым ёсць нейкая віна і штосьці страшнае ў гэтым ёсць, нейкае парушэнне закона. Вось. Панядзелак яшчэ хацелі дапісаць да гэтай часткі пра пікет інфармацыю пра відео, так, што нібыта ў ім я агітую на штосьці яшчэ, на нейкія новыя мерапрыемствы. Я сказала, што я на ім не агітую, там няма нейкай агітацыі, кудысь канкрэтнае мерапрыемства і гэтак далей. Вось, то есть, тым не менш, пра яго ўпамінулі, да, і пыталі, хто яго здымаў. Я сказала, што якая розніца, я ж на ім кажу, я магла і сама сябе зняць, нічога ў гэтым, неважна, хто здымаў. Вось. Пасля, канешне, першыя вось гэта моманты, калі затрымлівалі, калі ты туды ехаў, калі ты там сидзеў, гэта было так страшна, і таму што было цяжка зразумець, што могуць вообще, да чаго могуць прычепіцца, што могуць знайсці, бо тут ёсць, напрыклад, канкрэтна какие-то посты нейкія, якія зрабіла ў групе, але чамусьці пачалі пытаць, а навошта там мне дрон, і што я з ім раблю, да? Дрон не мае ніякага дачынення да паста, так? Ці потым, калі ўжо праз пару дзён я даведалася, што там у нас забралі аўтамабіль, бусік, таксама, а пры чым тут бусік, так?
ну, накшталт шукаюць яшчэ нейкія прычыны. Блін, ці гэта так, каб просто людзі баяліся, так, ведалі, што прычыну могуць знайсці. Сапраўды, на кожнага чалавека пры жаданні можна знайсці прычыну нейкую. Штосьці знайсці у яго дзеяннях, да, страннае. Вось. І таму спачатку было страшна, і я не ведала таксама, што як у Міхася. Я спадзявалася, што, магчыма, яго адпусцяць, і вельмі спадзявалася, што мяне толькі затрымаюць, і ўсё. Вось. І, ну, пятніцу, атрымаецца, быў вось гэты допыт, сказалі, а суд у панядзелак. Ну, і ўжо, калі гэта сказалі, я ўжо чуў, ну, понятно, то есть, всё, ўжо выходныя, тут сидзець, штосьці тут рабіць, ну, ок. Сітуацыя ўжо такая склалася. Вось. Таксама было страшна, калі першы вечар адвялі ў нейкі кабінет, і там сидзеў мужчына ў масцы, і ён в акулярах, і ён, ну, ён без пагроз, але то, што ён сказаў, мне падаецца, сам змест, гэта ўжо гучала вельмі так, ну, стрімнавата, так, ён сказаў, што вось у нас ваша тэхніка, і мы просим вас сказать пароли от техники, как мы проглядели, бо есть подозрение, что с вашей техники могли бы высылаться погрозы милициянтам и их членам семьи, погрозы ў стылі там кагосьці забіць. Я ўвогуле была ў шоку, тому что, ну, як бы гэта вообще нейкі край, нейкі трындец, на мой погляд, да, і калі я, канешне, такое пачула, мне стало страшна, што, блин, гэта ж ужо крымінальная, нейкая крымінальная справа. І я запытала, ці гэта ёсць нейкае абвінавачванне. Ён сказаў, нет, гэта не абвінавачванне, а вось мы хацім праглядзець. Ці там, можа, з вашага айпішніка дасылалася нейкае паведамленне. Я кажу, але для гэтага не трэба залазіць у камп'ютар. Для гэтага проста можна прасачыць, адкуль прыйшло паведамленне. Не трэба залазіць у камп'ютар, каб гэта прасачыць. Я адмовілася даваць паролі і сказала, у вас тэхніка, калі вы зможаце падабраць, ну, нейкім чынам гэты пароль, калі ласка, але я не могу сказаць, бо я спецыяліст па камп'ютарнай бяспецы ў тым ліку, гэта частка маёй прафесіі, для мяне гэта, як бы, прыватнасць мае вельмі важнае значэнне. Вось. І ён сказаў, ок, тады, і ўсё, і мяне ўвялі проста абратна ў камеру. Але ў гэты момант было вельмі так незразумела, і ты проста сидзеў, і ты разумеў, я разумела, што я проста кажу штосьці, што, як бы, ведаеце, як, ну, нібыта, вось, калі ты сидзіш так, і тебе прыходзяць у галаву нейкія думкі, як самі сабой прыходящие. Ты адчуваеш некую нават моц у гэты момант, калі ты разумееш, гэта несправядлівасць. Ну, я не рабіла нічога кепскага. І вось гэтая думка дае вялізную моц унутры. Нават не ведаючы абсалютна, які будзе пры гэтым зыход. Вось. Ну і вось, канешне, было вельмі цікава назіраць за вось гэтымі думкамі і пачуццямі, которые, ну, проста ў іншых сітуацыях ты не можаш назіраць. Вось. І потым мяне прывялі ў камеру, і па сутнасці з таго моманту самыя напружаныя моманты былі гэта суд, як што адбывалася падчас суда, і ну, як бы, вось, мне ставілі віну вось гэта 33-34 пункт 1, то, што я рабіла заклік на арганізацыю і правядзенне несанкцыянаванага масавага мерапрыемства. На што я сказала, што я рабіла заклік на удзел, я запрашала людзей паўдзельнічаць, але не арганізоўваць, гэта зусім розныя ролі. Мне падавалася, што гэта вельмі важна, то, ну, гэта зусім розная функцыя, зусім розныя ролі. Тым не менш, гэта не палічылі важным і прысудзілі віну. Тэлефон афіцыйна канфіскавалі, з якога я рабіла рэпост, ну, і мне далі 15 сотня. Вось. Спачатку быў суд у мяне, потым у Міхася, і я выйшла, і мяне ўжо не завялі абратна, і мяне ўжо адвезлі, і я толькі ўжо потым, калі яго вялі абратна ў камеру, я пабачыла, што, ну, і
пачула, што ў яго таксама 15 дзён. І вось мы праз камеру, можна сказаць, сидзелі, маглі абменьвацца кнігай якой. Вось. Ну і як бы гэта было такое напружанае, потым уже па сутнасці ты сидзіш і лічыш дні, калі яны завершацца, калі ты зноў зможаш быць на волі. Трэба сказаць, што, канешне, калі ты адзін, гэта цяжэй. Добра, калі ёсць нейкая кніга, ты можаш пачытаць нейкі журнал, паглядзець, але так ты варішся ў сваіх думках, ты нічога не робіш, вельмі шмат часу і ўсё. Замкнутая прастора, нікуды не выйдзеш, гэта, канешне, цяжкавата. Вось, але потым, калі ўжо мне падсаджвалі розных суседак, тут ужо было крыху лягчэй, мы ўжо гутарылі, знаёміліся і там чыталі разам кніжкі, абмяркоўвалі іх, і было ўжо там крыху прасцей пражываць вось гэтыя дні. Вось. Розных жанчынак мне падсаджвалі, і ў нейкі момант у канцу у нас было ўжо 5 жанчынак, хаця камера была двухмесная, тым не менш, гэтыя жанчынкі ўжо былі, на жаль, гэта не смешна ў гэтым ізалятары, яны ведалі амаль усе камеры і просто сказалі, што тут, пэўна, самае будзе утульнае, лепш адсюль не сыходзіць. Вось. То есть это вось збольшага я распавяла, што як было, та, вось падчас затрымання. Вось. А зараз я хацела яшчэ раз павесці пару слоў пра жанчынак, з якімі я знаходзілася. Гэта вельмі цікавы для мяне выпадак, я з такім ніколі не сустракалася. Гэта былі жанчынкі, пазбаўленыя бацькоўскіх правоў. Яны, атрымоўваецца, працуюць на дзяржаўнай працы, і 70% сыходзіць на ўтрыманне дзяцей. Тым не менш, яны яшчэ ўсё роўна нейкія грошы могуць дзецям дасылаць асабіста, ці там в школу іх сабіраць. І атрымаецца, што калі такая жанчынка, вось як яны самі себе называюць, абавязаны, калі яны ці не выходзяць на працу без нейкай дастаткова важнай прычыны, ці выходзіць у нецвярозым стане, то яе сажаюць на суткі. І калі накопліваецца там не колькасць прагулаў ці колькасць сутак, гэта можа перацеч у вялікія срокі, некалькі месяцаў ці больш. Як на мой погляд, это нейкая жэсць, гэта жах, так не павінна быць. Нават калі ў чалавека забралі афіцыйна дзяцей, мне падаецца, так не павінна быць. Што мяне парадавала, дык гэта тое, што ў гэтых жанчынак добрыя зносіны з іх дзецьмі, нягледзячы на тое, што іх разлучылі, яны падтрымліваюць камунікацыю, яны любяць адзін аднаго. І бывае, што ў звычайных сем'ях такога можна не назіраць, як вось у сем'ях з такімі сітуацыямі. Трэба сказаць, што, канешне, ёсць такая сітуацыя, што людзі на вёсцы, прынамсі, вось тыя, з якімі я пазнаёмілася, у іх ёсць праблема алкагалізма, і што хтосьці іх усведамляе, што гэта праблема, хтосьці так не лічыць, што гэта праблема, все нармальна. І людзі не адчуваюць, што яны могуць заняцца чымсьці цікавым. То есть яны не бачаць асобых перспектыў у вёсцы неяк развівацца. Так? Мабыць, яны не бачаць прыкладаў, няма чагосьці, нейкіх людзей, которые бы займаліся нейкімі цікавымі справамі, штосьці сябе прыдумвалі. Вось. І гэта пакуль мне вось дала такі вялікі, дадала сум з нагоды вось гэтай сітуацыі. Для іх я таксама была як з іншай планеты, я ім распавядала пра фізіку, пра тэорыю ўсяго, пра 4 фундаментальных узаемадзеяння, сільнае, слабое, гравітацыю, электрамагнітная. І, канешне, яны задавалі мінімум пытанняў, з такімі вачамі хутчэй слухалі. Вось. І гэта было, канешне, цікава, то есть нібыта яны прыйшлі на лекцыю, так, павышэнне кваліфікацыі, нейкую вучобу. Вось. Для них, магчыма, я спадзяюся, данесла нешта новае, нейкія новыя магчымасці, яны пабачылі, што ёсць вельмі шмат цікавых тэмаў, якімі варта занімацца, і гэта можа іх натхніць у будучым. Вось. Можа быць, я адчула, што гэта было важна, да, вось таксама пабачыць такую сітуацыю і мне, і каб зразумець, што вот яшчэ ёсць такая праблема, з якой таксама варта будзе соцыум неяк працаваць. Можа не зараз, але праз нейкі час.
Вось. Ну і таксама цікава, што гэта жанчынкі, яны ведалі ўсіх амаль супрацоўнікаў, хтосьці сказаў нейкую фразу на падоле, каридор так называўся. І яны ўжо чулі, хто гэта, маглі сказаць імя, прозвішча, яшчэ гісторыю пра гэтага чалавека распавесці, бо яны ўсе жывуць недалёка, шмат хто адзін аднога ведаюць, яны там уже не першы раз. І гэта была, ну, у іх камунікацыя была абсалютна нефармальная паміж сабой, і гэта проста мяне вельмі здзіўляла. Яны там все хлопцы ведлі па імёнах, Максімка, Назарчык, Дзіма, Коля, што там хто, гісторыі з іх жыцця. Гэта маглі распавесці, гэта вось маленькі горад, людзі камунікуюць, і сапраўды, ну, в гэтым ізалятары умовы былі прымальныя, наколькі гэта можна сказаць. Меня выводили погулять, нават гэта жанчынкі не заўжды хацелі пагуляць, і яны выбіралі пасядзець пакуріць в камере, а мне ўжо было няма чым дыхаць, і я была вельмі рада. Вось. Ежа была, ну, нармальная, пры тым, што нам яшчэ перадавалі ежу перадачкі, таксама перадавалі лісты, што вельмі парадавала, што 10 лістоў 10 паштовых лістоў мне дайшло, я нават паспела напісаць адказы, але маім сябрам яны не дашлі, магчыма, іх не перадалі, не адаслалі, не ведаю. Вось. І было вельмі прыемна атрымаць паштоўкі і лісты, гэта вялізнае проста натхненне, прямо давала гэтым жанчынкам пачытаць, а яны дзівіліся, што яны напісаны на беларускай мове, гэта было для іх проста штосьці касмічнае і неверагоднае. Вось. І ну, вось так мы падымалі адзін аднаму настрой, абменьваліся добрымі нейкімі навінамі, смяяліся, каб неяк вось падтрымаць сябе. Вось. І, канешне, цяжкавата ў замкнутым памяшканні, калі яшчэ ўсе кураць, гэта, канешне, яшчэ свет гарыць дзень і ноч, жоўтая лампа, ледзьве, цяжкавата чытаць, гэта, канешне, ўсё ёсць. Вось, тут мне падаецца, што ў такіх умовах ніхто не мусіць знаходзіцца ў такіх умовах. Это асабліва людзі, якія нічога не зрабілі і не зрабілі ніякіх злачынстваў. Вось. Ну, тым не менш, прыкладна так вось адбываўся вось гэтае пребыванне ў турме. І потым, калі ўжо нас выпускалі, канешне, вось гэты дзень ты ўжо там чакаеш яго, ён уже хутчэй праходзіць, чым папярэднія дні. І я выходзіла, я спадзявалася, ну, уже было позна, 7 вечара, я думала, ну, будзе круто, каб нас хтосьці сустрэў, давёз да вёскі. Я не чакала, што прыйдзе так шмат людзей, прыйшло там, можа, чалавек 20-30, палова з іх там мясцовыя жыхары, яны падтрымлівалі, перадавалі нам перадачкі дагэтуль, вось была нагода, магчымасць пазнаёміцца, крыху пагутарыць, што сябры прыехалі з Мінску, хтосьці не толькі з Мінску, і каб нас сустрэць, падтрымаць, гэта было проста неверагоднае радаснае пачуцце. І ты адчуваеш, што ты патрэбен людзям, што ніякія камунікацыі не прерваліся, што мы зноў разам, што будуць нейкія новыя класныя магчымасці, і ўсё будзе добра, і гэта вось вельмі натхняе, што ты не нейкі злачынец, які там сидзеў у турме і выйшаў, і ніхто не хоча з табой сябраваць, потому што ты штосьці зрабіў кепскае. А тут наадварот, ты бачыш яшчэ большую падтрымку, яшчэ больш новых сувязяў, і бачыш, хто сапраўдныя сябры, хто падтрымаў цябе. Вось. Таму мне падалося вельмі магутнай падтрымкай вось гэта сустрэча сяброў, то, што дасылаліся лісты, круто асабліва дасылаць з канверцікам і лістамі, каб можна напісаць ліст в адваротны бок, бо гэта займае час, гэта проста хаця бы ты ўжо штосьці робіш. Я перечитывала гэты лісты кожны дзень, трэба сказаць, з вялікай радасцю. Вось. І тое, што вось людзі посцілі, потым, калі я зайшла ў соцсеткі, пісалі, што вось мы падтрымліваем вас, чакаем вас, штосьці яшчэ, гэта вельмі натхняла. Гэта проста космас. Вось. Гэта вельмі радавала. І вельмі таксама абрадавала, што нам вернулі бусік, нам вернулі дрон, вернулі ўсю тэхніку, ну, акрамя тэлефона, які ў мяне з'ялі, таму што я зрабіла з яго рэпост. Вось. Ну да, і хацелася адпачыць, і атрымоўваецца, што вось нядзелю нас выпусцілі, у суботу нас выпусцілі, нядзелю адпачывала, і ў панядзелак мы ехалі абратна. Вось. І наступным відео я ўжо распавяду
іншую частку гісторыі, што адбылося ўжо калі я прыйшла на працу.